Прывітанне! Запрашаю вас у невялічкую прагулянку ўздоўж берага Мінскага мора. Я здымаю, як заўсёды, без фільтраў, каб былі чуваць усе гукі і было відаць, якое насамрэч сёння пахмурнае надвор'е. Вакол неяк нават паружавела. Зараз трошки пераваліла за сярэдзіну жніўня, але наперадзе нас чакае яшчэ аксамітавы сезон. Дажджавыя хмары ахуталі ўсё вакол. Вада сёння цёплая. Зараз вада не цвіце, а я паціху крочу уздоўж узбярэжжа да грэблі. Каб пераходзіць з пляжу на пляж, трэба ісці вось па такім прысадам. Бачыце, удалечыні зноў пляж нумар 1, пэўна, будзе ўжо. На першым пляжы светленька з-за пясочку, але якія хмары і навальніцы на супрацьлеглым беразе. Ну вось, грэблю я мінула, дадому не дужа хочацца, але вось такія хмары. Дзякую усім, хто са мной хадзіў на гэтую прагулянку. Колькі будзе лайкаў, значыць, столькі чалавек прагуляліся са мной разам. Пакуль!